Euroradio.fm. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук. І гэты наш сённяшні стрым можна не толькі слухаць, але і глядзець праз аккаунты Еўрарадыё у сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, УКонтакце, на канале YouTube. 27 жніўня у Мінгарвыканкам прадстаўнікі апазіцыйных партый падалі заяўку на правядзенне вулічнай акцыі. Што гэта за вулічная акцыя, якія сэнсы, для чаго гэта робіцца, мы сёння абмяркуем з лідарам руху за свабоду Юрасем Губарэвічам і старшынёй партыі «Зялёныя» Дмітрыем Кучуком. Добрый дзень, шановнае гаспадарства. Дзень добры. Юрась, да вас першае будзе пытанне, як да чалавека, які з'яўляецца адным з заяўнікам гэтай акцыі. Давайте з самага пачатку. Што за акцыя? Якая мэта? Здаецца ж, вот такіх дат, звыклых для правядзення дэмакратычнымі сіламі нейкіх вулічных акцый у бліжэйшы час не намячаецца, тым больш, што 15 верасня, акурат такі няма нічога такога. Даўно ўжо казалі, што трэба адыходзіць ад нейкіх звыклых датаў, прынагодных акцый, а тут сітуацыя такая, што абвастраецца праблема з правамі чалавека ў Беларусі, перадусім ідзе наступ на абсалютна новыя сферы, дзе раней улады яшчэ неяк стрымлівалі сябе. Вось тут крымінальная справа ў дачыненні да лідараў прафсаюзаў з фактычна забаронай займацца прафсаюзнай дзейнасцю, это дастаткова сур'ёзны прысуд, і напад на рэдакцыі незалежных СМІ, бо падстава вельмі смешная выглядае, нейкія паролі ад нейкага белта, але за гэтым можа стаяць проста разгром усёй сістэмы незалежнай прэсы ў Беларусі. І гэта першыя ластаўкі, мы павінны на это рэагаваць, і перадусім на гэта павінны рэагаваць таксама грамадзяне Беларусі, чытачы тых жа самых незалежных СМІ. Дмітрый, партыя «Зялёныя», экалагічная партыя, ніколі раней асабліва не была заўважна ў палітычных акцыях, апроч чарнобыльскага шляха, але тут, як кажуць, сам ядерны бог вялеў. Але вот чаму вырашылі далучыцца зараз да такой акции солидарности? Во-первых, мы все-таки политическая партия, независимости, что «Зеленая». И давайте посмотрим, наверное, на те акции, которые происходят в Беларуси. Да? То есть это, скажем, акции Статкевича, это всегда можно загреметь на сутки, допустим. А День воли, мы сейчас фактически переформатируем эту акцию, делаем ее, там более концерт, больше, чем шествие, да, для того, чтобы показать свято. Чернобыльский шлях, пока в Беларуси будет атомная станция, пока мы будем бороться, это будет этим мероприятием, но в то же время надо посмотреть, что эта акция уже идет в такую экологическую составляющую, много местных проблем экологических основывается. И, может быть, мы когда-нибудь будем на эту акцию протестовать против глобального потепления. Почему именно важен этот социальный марш? Мой коллега Юра сказал, что, в принципе, это наезд на СМИ, это наезд на блогеров, сегодня была информация о том, что взламывают двери, то есть это наезд на... Все-таки, журналисты всегда были такой четвертой властью, да, то есть когда у граждан есть какие-то проблемы, социальные какие-то непонятные действия со стороны властей, все время журналисты шли навстречу гражданам, помогали им освещать эти темы, то есть это помогало в какой-то степени решать эти проблемы. Сейчас на журналистов идет давление, то есть все знают про смерть, допустим, основателя Белопан, да, то есть это тоже одна составляющая. То есть если мы потеряем эти ресурсы в Беларуси, то есть мы потеряем, допустим, свободу СМИ, свободу интернета, в России уже за перепосты сажают в тюрьму. Я думаю, что, может быть, и у нас к этому все придет. Поэтому если мы не станем, как граждане, протестовать отстаивать эти права, именно выходить на улицу, то фактически мы потеряем эту свободу, и дальше у нас не будет к кому обратиться со стороны граждан, журналистов, и мы фактически превратимся в Корею какую-нибудь, еще что-то как страна. Поэтому очень важно, то есть именно для граждан, именно, в принципе, присоединяться к подобным инициативам и все-таки как-то отстаивать прежде всего свои такие гражданские права. Поэтому мы, как партия «Зеленая», в принципе, разом с іншими коллегами. Да, конечно, мы готовы, то есть участвовать в этом мероприятии. Для нас это тоже важно, потому что свобода интернета, свобода СМИ – это ключевая ценность для любой политической демократической партии. Юрась,
чым журналістам, дакладней незалежным СМІ, асабліва тым, хто от зараз патрапіў пад гэтую справу Белта, як кажуць, ці, скажем, незалежнаму прафсаюзу РЭП і яго лідарам, якім ужо абвешчаны прысуд, дапаможа гэта акцыя салідарнасці? Ну, прадстаўнікі СМІ павінны разумець, што калі вакол любой праблемы падымаецца інфармацыйная хваля, падымаецца шуміха, працягваецца ўвага, гэта спрыяе вырашэнню праблемы. Бо сённяшняя ўлада зацікаўлена ў тым, каб рабіць свае цёмныя справы ў поўнай цішыні пад пакрыццём ночі. І гэта разумеюць таксама беларускія грамадзяне. Тут хацеў бы цікавую аналогію правесці. Зараз займаюся некалькімі праблемнымі кропкамі ў Мінску, дзе людзі пратэстуюць альбо супраць ушчыльнення, будаўніцтва незаконнага нейкіх камерцыйных цэнтраў, вырубкі дрэваў. На нейкім этапе да іх прыходзіць разуменне, што звароты да ўладаў не працуюць. Спробы прыцягнуць увагу дзяржаўных СМІ праўладных таксама не працуюць, бо для тых няма дазволу, яны не прыходзяць проста на гэты пратэст. І тады яны пачынаюць звяртацца да незалежных СМІ. Літаральна днямі дзеля таго, каб было асвятленне праблемы ў адным з двароў на Талбухіна, сабралось больш за 80 чалавек. Яны запрасілі адзін незалежны беларускі тэлеканал. І тут вельмі важна, каб людзі зразумелі, што сёння яшчэ такая магчымасць ёсць звярнуцца да незалежных СМІ, каб тыя прыйшлі, паказалі все тыя пратэсты, паказалі праблемы, а завтра такой магчымасці можа не быць. І таму важна выходзіць на акцыі салідарнасці з незалежнымі СМІ в той момант, калі іх пачынаюць перасаваць у Беларусі. Пытанне да вас абодвух. Тут альбо там можаце каму-нибудь аднаму дэлегаваць права адказу ці адказаць па чарзе. Пытанне можа быць такое правакацыйнае. 27 жніўня вы падалі заяўку ў Мінгарвыканкам. З ператрусамі і ў Белта і на Тутбай прыйшлі амаль за месяц да таго, як вы падалі заяўку. Справа на момант падачы заяўкі ўжо быў абвешчаны прысуд, некалькі месяцаў цягнуўся суд над Федынічам і бухгалтарам РЭПа. Справа ўвогуле гэта ўжо там ледзь не год цягнецца. Чаму так позна зрэагавалі? Ну, рэакцыя на справы, якія цягнуцца летні год, яны адбываюцца ледь не штодня. То есть былі папярэднія заявы, працэсе ось гэтых. Былі заявы па тых жа самых ператрусах, у тыя ж дні, калі адбываліся гэтыя ператрусы ў незалежных СМІ. А прэс-канферэнцыю, калі заважыце, мы правялі менавіта ў той дзень, калі адбылся канчатковае рашэнне суда па справе Федыніча. І ён прысутнічаў на прэс-канферэнцыі. Літаральна праз 2 гадзіны пасля абвяшчэння прысуда ён прыйшоў і паказаў, што ён разам з намі, ён гатовы выступаць салідарна не толькі па сваёй справе, што для яго безумоўна важна, але па пытаннях прэсінгу на журналістаў. Таму мы адсочваем гэта штодня, но магчымасць перайсці да нейкіх больш актыўных дзеянняў, канешне, у восень яна больш спрыяльная. Таму мы падаем заяўку на 15 верасня. То есть практычна так падыходзіце ўсё ж такі да пытання. Восень больш пытанне адсочваем. Я кажу, што кожны дзень мы сочым за тымі праблемамі. У нас тоже как бы идентичная позиция, то есть мы тоже отслеживали, то есть и мы писали и нашим европейским партнерам, Европейскую партию «Зеленая», они тоже высказались по этому поводу, то есть по той ситуации по СМИ, то есть в принципе отслеживали ситуацию по профсоюзам, и в конечном итоге, ну, у нас есть, выработали такую стратегию, наверное, потому что кроме этой акции у нас планируется там еще и круглый стол, где мы тоже хотим представителей вот разного спектра пригласить и обсудить эту тему, сделать тоже какую-то резолюцию, либо обменяться мнениями для того, чтобы в конечном итоге защищать друг друга, если будут нападать на... Такая вероятность, может быть, следующие будут политические партии, либо там третий сектор просто объявят там иностранными агентами, либо еще какие-то варианты вот, работы в Беларуси будут перекрыты. Поэтому... То есть вы працуете на опережение? Ну, мы не рисуем, понимаете, мы вроде бы как бы в условиях Беларуси чувствуем вот эту вот небезпеку, как кажут белорусы, да, то есть небезопасность того, что происходит, то есть это ведь идет уже довольно давно, наехали там на социологов, значит, потом были проблемы правозащитников, сейчас у журналистов, профсоюзов, следующие там политические партии, общественные организации. І все, то есть, просто грамадзяне, якія зараз выходзяць, каб бараніць свае правы на такім ось мікраўзроўні, яны ўжо сутыкаюцца з тым, што з боку ўладаў просто
адбываюцца нейкія агрэсіўныя дзеянні, міліцыя бездзейнічае, то есть абараніць сябе абсалютна немагчыма. Заўтра іх будуць хапаць і сажаць, так як і тых, хто пратэстуе па палітычных пытаннях. Ведаеце, я чытаў каментары праўладных людзей, якія пісалі вот штосьці з нагоды гэтай справы Белта. І яны казалі, нават яны, што вот навошта так улады робяць, таму што зараз апазіцыя скарыстаецца гэтым, паедзе там па заходніх сваіх калегах і будзе расказваць, што ў Беларусі як вот усё дрэнна, прыцісняюцца журналісты, незалежныя медыа, свабода СМІ, вытрасаць грошы, ну і патрабаваць санкцый. І адпаведна я ўжо чуў папрокі, што вот апазіцыя, ну нібыта там скарысталася, каб папіярыць сябе з дапамогай вот, ну, папіярыцца на няшчасцях іншых. Колькі піяру ў гэтай вот акцыі вашай? Ну, аўтары папрокаў часам не придумалі, што это ввогуле наша спланаваная акцыя, каб тут прыцягнуць да чагосьці ўвагу. І справу Белту вы ініцыявалі. Мы ініцыявалі, можа быць. Ну, это глупыя абсалютна разважанні. А ў сухім астатку тут застаецца тое, што ідзе рэальна зачыстка незалежнай медыйнай прасторы. І напярэдадні парламенцкія прэзідэнцкія выбары. Напярэдадні, магчыма, чарговы эканамічны крызіс, бо ў стасунках з усходнімі братамі, так бы мовіць, не ўсё добра. І відавочна, што віну за все гэтыя правалы і абарону ад магчымых непрыемнасцяў улада будзе рабіць умагчымае, каб знішчыць незалежныя СМІ, каб знішчыць апанентаў. Мы павінны пратэставаць зараз, на гэтым пачатковым этапе, покуль яшчэ не ўсё страчана. Ну, я могу сказать, что да, поедем в Европу, да, будем об этом, на эти темы разговаривать. Не знаю, там денег просить смысла как бы нет, мы никогда не просим их, вот. Но это, в принципе, действительно важная часть. Это важно как для там, европейских западных стран, да, то есть вот это вот свобода СМИ, свобода, ну, то есть, ну, чтобы доносить свою информацию, то есть такие возможности. Когда наезжают, в принципе, конечно, нужно защищаться, нужно что-то делать, а не просто там пиарить. Ну, а пиариться тут, как бы, наверное, дело не в этом, абсолютно, да, то есть, ну, не было, как говоря, такой проблемы, ну, никто бы там и не делал такие акции, то есть никто бы не призывал, скажем, каким-то там протестным действиям. Мы не только пиаримся, но еще есть возможности там и административных каких-то наездов, и тоже сутки, то есть то, что проходят оппозиционные лидеры там, и активисты на разном уровне. Як вы думаеце, ўсё ж таки вот акцыя гэта калі пройдзе, суда яшчэ па справе Белта не было. Думаеце, вот калі падымецца такі шум, то можа і да яго і не дойдзе ўвогуле, будзе як са справай патрыётаў? Прыклады былі, і мне падаецца, тут можа сітуацыя развівацца па аналогіі. Хутчэй за ўсё это падстава для вось гэтых обшукаў, яна абсалютна не мае ніякага значення, і пра яе улады і следчыя органы праз нейкі час забудуць. Але галоўнае, што яны хацелі, яны дасягнуліся. Яны зрабілі вось праз такую хвалю гэтых рэпрэсій абсалютна нічым не абгрунтаваных затрыманняў, утрыманняў людзей па некалькі сутак пасля ў турмах, зараз забаронен на выезд. Это хваля застрашвання. Плюс доступ да дакументаў, да персанальных нейкіх дадзеных, да кампутараў журналістаў, каб знайсці, магчыма, нейкія зачэпкі, каб надалей перашкаджаць гэтай працы. То есть это такая разовая акцыя запалохвання, якая наўрад ці мае нейкія далей крымінальныя перспектывы. Мы перервемся на невеличкую паузу. У студии для вас працуе Зміцер Лукашук. Мои сегодняшние гости — лидер Руху за свободу Юрась Губаревич и лидер партии «Зеленые» Дмитрий Кучук. Мы обмяркоўваем акцию, якую запланавалі правесці дэмакратычныя силы 15 верасня. Акцию солидарности с незалежными СМИ и профсоюзами. Слухайте, мы вернемся праз 3 хвилины. Внутренний я не имеет ни песен, ни книг. Внутренний я никогда не ведет свой дневник. Внутренний
я не имеет ни денег, ни лжи. Внутренний я не идет, не сидит, не бежит. Ему как лунный свет в ночи, как кораблю причал, причина всех причин. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю, у студыі Святлана Адзінец, каротка пра асноўныя падзеі. Прафесарку Таццяну Арлову звольнілі з БДУ на факультэце журналістыкі. Яна прапрацавала 46 гадоў і была гатовая выкладаць далей, але ў рэктараце вырашылі па-іншаму. Спадарня Арлова нарадзілася ў 1935-м, прайшла вайну. У 72-м прыйшла выкладаць на журфак. Зараз спадарні Таццяне 83 гады, але яна працягвае выкладаць, хадзіць на спектаклі, пісаць рэцэнзіі. Прафесарка не можа патлумачыць сваё звальненне інакш, як сваім узростам. Дарэчы, большасць выпускнікоў журфака, якія цяпер працуюць у беларускіх СМІ, вучыліся менавіта ў прафесаркі Арловай. Александр Лукашенко сёння сустрэўся з расійскім амбасадарам Александром Сурыкавым, дыпламатычная місія якога ў нашай краіне завяршаецца. Лукашенко падзякаваў Сурыку, высока ацаніў ягоную працу і заявіў, што расіяне і беларусы – гэта народы аднаго дрэва, а Расія ёсць анёлам-абаронцам Беларусі. У Лагойску нецвярозая маці прыйшла ў дзіцячы садок па дзіця, ёй яго не аддалі, распачаўся канфлікт. 31гадовая жанчына накінулася на выхавальніц, адну параніла. Спрацавала кнопка ахоўнай сігналізацыі, жанчына затрыманая, следчы камітэт разглядае выпадак. Першакурснікі БДУ замест звычайных пластыкавых студэнцкіх білетаў атрымаюць банкаўскія карткі ў спалучэнні са студэнцкім білетам. Можна будзе не толькі праходзіць ва універсітэты і інтэрнаты, але набываць тавары ў інтэрнэт-крамах, браніраваць гасцініцы, бо студэнцкі білет з'яўляецца банкаўскай карткай MasterCard Стандарт з тэхналогіяй бескантактнай аплаты PayPal. Больш навінаў на euradio.fm. Euraradio.fm. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі працуе Зміцер Лукашук, і гэты наш стрым са студыі Еўрарадыё можна глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакте, на канале YouTube. Мае сённяшнія госці – лідар руху за свабоду Юрась Губарэвіч і старшыня партыі «Зялёныя» Дмітрый Кучук. Мы гаворым пра заяўку на 15 верасня, якую падалі прадстаўнікі дэмакратычных сіл, каб правесці такую акцыю салідарнасці з незалежнымі СМІ і прафсаюзамі. Наколькі, ці можна казаць, што было такая нейкае непаразуменне невялікае, што нібыта да вашага, назовем это, аргкамітэту, так бы мовіць, упісалі ў яго партыю БНФ, а апынулася, што яна там не прысутнічае, ці гэта не з той оперы? Не, ніякого непорозуміння нема. Партія БНФ, прадстаўнікі партыі БНФ ад пачатку бралі ўдзел у перамовах адносна супольнай заявы і плана дзеянняў, аднак іх рашэнне было абмежавацца падпісаннем супольнай заявы. Што яны на сёння прызнаюць. Адносна дзеянняў тут яны маюць іншы погляд, на што відавочна маюць таксама права. Заява старшыні партыі Рыгора Кастусёва, што нас падпісалі таксама пад гэтую вулічную акцыю, а мы тут ніякім чынам не маем дачынення. Ну, то есть, гэта такая... Он говорил про коалицию. Непоразумением это можно назвать. Да, просто была проблема, что там журналист, по-моему, Тутбай написал, что там создана коалиция, а потом через 2 часа эта информация была убрана, то есть, поэтому они... Прочитав эту новость, в принципе, всегда заострили на этом внимание. Ну, тое, што гэта ніякая не коаліцыя, мяне ўжо папярэдзілі ваши паплечнікі, сказалі, ты ж толькі там не памыліся, гэта не коаліцыя, але гэта то, што якія тут структуры я пералічу: Аб'яднаная грамадзянская партыя, Беларуская партыя «Зялёныя», Беларуская сацыял-дэмакратычная партыя «Грамада», аргкамітэт па стварэнні партыі «Беларуская хрысціянская дэмакратыя» і «Рух за свабоду». Гэта не коаліцыя, это такая часовая
як бы так сказать. Профсоюз рэп можна дадаць. Да, профсоюзы рэп — это часовая, ситуатыўная, так бы мовіць, такая вот кампанія. Это аб'яднанне вакол адной канкрэтнай праблемы. І праблема, дастаткова шырокая, канешне, бо мы бачым адкат ад тых спробаў лібералізаваць сітуацыю, якія былі там напярэдадні прэзідэнцкіх выбараў 2015 года. Невядома, чым это тлумачыцца. Можа быць, унутранымі працэсамі у беларускай кіруючай верхушкі, якая разумее, што эканамічнага цуда не будзе, будуць толькі пагаршэнні сітуацыі. Людзі, якія выйшлі на пратэст у 2017 годзе, могуць выбухова выйсці ў любы момант, і ўлада сама дае людзям вельмі шмат нагодаў для пратэстаў, бо паступае абсалютна не улічваючы інтарэсы грамадзян і прымаючы і законы, і стаўленне абсалютна хамскае да людзей працягваецца. Таму трэба перастрахоўвацца, трэба закручваць гайкі. Наша задача пратэставаць супраць таго, што адбываецца. Паказаць людзям перадусім, што тыя праблемы, якія зараз маюць і незалежныя прафсаюзы, а яны былі на пярэднім флангу барацьбы за правы людзей у 2017 годзе, это праблема тых же самых людзей, бо не будзе каму абараняць іхнія правы, калі задушаць незалежныя прафсаюзы. Пра незалежныя СМІ тут ужо казалася, і магу паўтарыць, што пра вашыя праблемы грамадзяне Беларусі не будзе ніхто пісаць. Вы не звернецесь у дзяржаўнае агенцтва Белта, каб яно распаўсюдзіла вот эту аб'ектыўную інфармацыю. Там неважна, там які стан справа у Белты будзе з паролямі на той момант, але ніколі яна это не рабіла і рабіць не будзе. Таму вы павінны выходзіць і бараніць незалежныя СМІ. Адна з нашых глядачак, Святлана Галавач, піша: аб'ядноўвацца трэба усім нам, нават там, дзе здаецца, што немагчыма аб'яднацца. Тым не менш, вось мы пералічылі тыя структуры, якія бяруць удзел і падпісаліся пад заявай, партыя БНФ дададзім, але далей выкрэслім, таму што яна не далучылася да правядзення акцыі, але ёсць і іншыя дэмакратычныя структуры, якіх мы тут не бачым. То есть аб'ядноўвацца усім не атрымліваецца па-ранейшаму. Чаму ўвогуле, чаму не атрымліваецца, і як ввогуле было вот это вот запрашэнне да удзелу ў гэтым, можа быць, там правядзенні гэтай акцыі? Кагосьці не клікалі, ці вот як это адбываецца? Як, скажем, вот той же Міністэрства аховы здароўя, каго хацела на брыфінг клікала, каго хацела не клікала, так і тут у вас, як это? А какие вы структуры подразумеваете? Напрыклад, грамадзянская кампанія «Гавары праўду». Напрыклад, партыя левых «Справядлівы свет». Про Улаховича не будем говорить. Хотя бы, вот постоянно нам доказывая, что яны конструктивная оппозиция и демократичная партия ЛДПБ. Цікаво, ці было у ЛДПБ хоць адна заява, ці акрэслілі яны сваю пазіцыю па справе прафсаюза рэп і па справе незалежных журналістаў? Вот про афіцыйныя заявы не скажу, не бачу. Таму можна тут сидзець у эфіры і расказваць якія заўгодна байкі, але пазіцыі партыі няма. Я не апраўдываю. Партыі няма. Тое ж самае, вот тут было на самом пачатку пытанне, а чаму так запознена? Ось уже справы давно ідуць, і журналістаў там уже пераследавалі давно і так далей. Напэўна, гэтым ёсць адказ, чаму менавіта такі склад. Мы ўжо не першы год у беларускай палітыцы, ведаем, ад каго што чакаць, хто можа прыйсці, каб рэальна далучыцца да канкрэтных справаў, а хто можа проста прыйсці, каб пасядзець, пабалтаць, і нічым гэта не закончыцца. Пасля рабіць заяву, што яны ў нечым не ўдзельнічаюць, іх некуды не туды ўцягнулі. Таму мы вырашылі не забалтваць гэта справа, бо яна вельмі важная, трэба дзейнічаць аператыўна. Сабралі тых, хто гатовы аб'яднацца ўжо на гэтым этапе. Але дзверы адчыненыя практычна для ўсіх. Хто падзяляе нашу пазіцыю, хто гатоў таксама далучыцца да актыўных дзеянняў. Магчыма, я памыляюся, але на вочы мне не траплялася ніводнага дазволу з боку мясцовых уладаў на адказ на заяўку дэмакратычных нейкіх структур на правядзенне нейкіх там акцый, мітынгаў 6 за апошні час. Гэтым разом вы спадзяецеся, что вам станоўча откажут? Давайте смотреть, поговорить про тех акций, которые проводит там демократическая организация. Никогда с ними не было никаких проблем.
То есть никто, ну, максимум там в 2010 году побили стекла, ну, есть за что, голоса не считают, да, то есть все акции, которые проводили оппозиционные партии, которые под эти подписи, они все носили мирный характер, не было никаких провокаций. Вы это не мне доказываете. Ну, я просто говорю, да, то есть аргумент в плане этого самого. Соответственно, если власти там не дают, как бы, эту проблему, то это, как бы, ну, понимаете, это такой... как бы больше проблема, наверное, властей, потому что мы-то эту проблему окрестиваем. Они лечат, что навошта нам эти проблемы, да, то есть, и как с этим вести себя, в принципе, никто не будет призывать, наверное, к акциям там несанкционированным, то есть нет в этом смысла. Но как эту проблему решать по проведению акций, как договариваться, ну, тут механизма как бы нет. Бывает дают, бывает не дают. На тот же вот марш нетунеядцев в Минске дали разрешение. То есть поэтому мы, да, то есть мы только за мирный протест, в соответствии там, с законодательством, подали официальную заявку, а дальше это проблема власти, как она на это реагирует. Если а прогноз ваш, вот, Юрай, вот ваш прогноз, вы заявник. Ну, прогноз тут, конечно, может быть відавочны, бо з одного боку, от я так само сутыкался, коли вот это локальные протесты в Минску, люди доспели, звычайные люди, не оппозиционеры, там, с политичными партиями не звязанные, доспели до того, как подать заявку на пикет у скверы. І ўлады адмовілі, тому што пікет у скверы, на думку ўладаў, будзе перашкаджаць руху грамадскага транспарта. То есть, ну, абсурд відавочны, і явно, што сённяшняе заканадаўства пра масавыя мерапрыемствы Беларусі мае чыста рэпрэсіўны забараняльны характар, не дзейнічае. З іншого боку, для ўлады это таксама адно з выпрабаванняў, адзін з іспытаў, паказаць, наколькі яны гатовы рухацца ў накірунку пераменаў, бо ўжо не першы месяц было дэкляравана пра лібералізацыю заканадаўства аб масавых мерапрыемствах, што у тых, хто хоча выказаць сваё меркаванне, ў Беларусі з'явіцца больш магчымасцяў. Жесточайшая лібералізацыя, як сказаў міністр унутраных справ. Пакажыце на практычных кроках. Таксама пытанне нашага маршрута. Месца збору тое, якое заўсёды дазвалялася на так званых традыцыйных акцыях, на Чарнобыльскі шлях, на 25 сакавіка. Месца правядзення мітынга, і зноў-такі ў гэтым годзе там не тое, што мітынг, там велізарны канцэрт на некалькі дзесяткаў тысяч удзельнікаў адбыўся. Ну, нічога нового мы не прапануем, как бы заканадаўства мы не парушаем, калі ласка, мяч на баку Менгарвыканкама ці адміністрацыі прэзідэнта. А чаму вырашылі менавіта вот такую шэсце, хай сабе і невялічкая, там, ад кастрычніка да опернага тэатра і мітынг ля опернага тэатра? Зараз жа ж модна такія вот канцэрты праводзіць, там, у гонар чаго канцэрту, падтрымку незалежных СМІ правялі, паарганізавалі. Глядзіш, улады ўжо суцешаныя канцэртам да 100-годдзя БНР і без проблем дали дозвол. Ну, все-таки политические партии, наверное, должны проводить марши больше, чем концерты. А концерты должны проводить, наверное, те организации, которые занимаются концертами. То есть, поэтому, мне кажется, ну, коль мы заявители как политические партии, именно, значит, такой, ну, дело, то есть это, в принципе, марш. Марш – это марш солидарности, это важно. То есть важно пройти все вместе под определенными там символами, с определенными посылами, которые мы хотим предоставить именно по городу, может быть, там, по проспекту Независимости, и высказать свою гражданскую позицию. В нормальных странах к этому нормально относятся. Ну, как отнесутся про Беларусь. Да, ну как отнесутся... Нормальная страна, но со своими... Да, ну как отнесутся в горисполкоме к этому, ну, как бы... Але калі будут инициаторы концерта, мы с задоволением подтрымаем и сами туда прыйдем. Я просто до того, что вот шмат же аргументов было на корысть менавіта концерта до 100-годдзя БНР, а не шэсця, что больше людей прыйдзе, нават не политизованных, и им довядзем нейкую информацию. И тут так само больше бы людей пришло там послухать. Давайте готовить следующий День воли уже с концертом, готовиться к этому. Ну, такие уже инициативы уже были, и почему бы нет. На 25-е так шмат людей прыйшло менавіта тому, што была палітычная складнік вось гэтага мерапрыемства гэтага дня. І дзякуючы этому сабралося десяткі тысяч, бо наступным спробы правядзення канцэртаў там з нацыянальную тэматыку, з нацыянальным светам аздабленнем яны, на жаль, не збіралі такую вялікую колькасць людзей. Таму тут важна, калі спрацоўвае спалучэнне і палітычнай павесткі, і таксама прымальнай для большасці людзей формы. І мае значэнне той, хто хэдлайнерам там выступае. Добра, але пытанне не пра гэта, ўсё ж такі
уявім сабе, што Менгарвыканкам праявіў такую палітычную смеласць і даў дазвол на правядзенне акцыі. Мы шмат гаворым пра тое, што, на жаль, апошнім з года ў год змяншаецца колькасць людзей, якія прыходзяць нават на такія знакавыя акцыі, як Дзень волі альбо Чарнобыльскі шлях. Мы памятаем, колькі было людзей там 10-15, там-то нават там, колькі гадоў таму, і як змянілася зараз. Зараз вот ізноўку прыйдзе там 100 чалавек, прыедзе з дыме БТ, гэта ўсё і скажа, вот так вот цікавыя праблемы незалежных СМІ. Да. Вось, Зміцер, тут якраз это будзе іспыт не толькі для палітыкаў, якія мабілізуюць сваіх прыхільнікаў на падобныя акцыі, але і для незалежных СМІ, бо на дазволеную акцыю будзе магчымасць распаўсюджваць зварот да сваіх чытачоў, слухачоў, гледачоў з заклікам прыйсці падтрымаць, бо пагроза сур'ёзная. Тут перашкоды ў працы, закрыццё, все можна чакаць ад этой улады. І наколькі чытачы зрэагуюць і прыйдуць, ось, паглядзім. А второй момент, это, в принципе, вот та часть людей, которые, ну, будут, понятно, сейчас проще смотреть этот стрим там в Фейсбуке, где-то там на социальных сетках, но в то же время нужно понимать, что вот с этой проблемой, ну, если поменяется контент, то я не думаю, что те люди, которые сейчас смотрят новости там на этих там Тутбай, на других каких-то ресурсах, будут иметь такую возможность. И поэтому люди, будет ли вообще возможность там перепощивать какие-то политические новости там в социальных сетках. То есть, и поэтому вот эта часть людей, которая фактически, ну, как-то смотрит эти новости, им это интересно, то есть вот она, может быть, как-то и должна как-то, ну, все-таки выйти с этого интернета и прийти на эту улицу просто для того, чтобы поддержать, проявить эту солидарность со СМИ, проявить солидарность с профсоюзами. То есть иначе мы просто будем в другой стране, еще хуже, чем, наверное, сейчас ситуация. Поэтому мы рассчитываем как раз-таки на эту часть людей, вот молодых людей, которые живут в интернете, которым интернет, вот этот контент, который делают независимые СМИ, важен. И важно защищать эти права, ну иначе мы тогда не будем... Ну, как-то воспитывать там гражданское общество, не будем жить в толерантной стране, у нас ничего не поменяется. Это как бы проблема. Калі дазволу не будзе, акцыі не будзе, то есть вы не пойдзеце па шляху Мікалая Статкевіча, які кажа, што мы ўсё адно выйдзем, там нам не хвалюе, што там далі дазвол ці не далі. Ну, ёсць некалькі варыянтаў. У любым выпадку рашэнне будзе прымаць аргкамітэт. Мы зараз не можам казаць за нашых калегаў. Мы збярэмся, могуць быць альтэрнатыўныя прапановы, але шмат што будзе залежыць ад узроўня грамадскага удзелу, чакаемага грамадскага удзелу ў гэтым мерапрыемстве. Калі людзі насамрэч захочуць выказаць свой пратэст і падтрымку незалежным СМІ, то мы знойдзем любыя магчымыя формы, каб прапанаваць ім, каб яны маглі это зрабіць. На змену маршрута, які прапануюць там, да прыкладу, чыноўнікі, таксама пагодзіцеся? У дадзенай сітуацыі, напэўна, галоўная масавасць і тое, каб это мерапрыемства ўсё ж такі адбылося. Любяць апошнім часам чыноўнікі у самы апошні момант дазвол там даваць ці не даваць, трымаць, так бы мовіць, усё так у невызначаным стане. Што будете рабіць, калі там, скажем, за 2 дні до запланаванага акцыі і ніякага адказу няма? Ну, обычно за 5 дней по закону должны. Ну, по опыту с горисполкомом они все-таки там обычно там, если у нас там 15, то 10 вечером должны их дать какую-то информацию. В принципе, они всегда выдерживали эти сроки, поэтому надеемся, что в данной ситуации тоже со стороны горисполкома не будет уже такое нарушение явное с горисполкомом. Поэтому ждем ответ. Если это будет раньше, если горисполком захочет сесть за стол переговоров, обсудить какие-то нюансы по проведению, то мы всегда открыты и готовы встречаться с горисполкомом для того, чтобы искать какие-то компромиссы, там, может быть, по маршруту, может быть, еще по каким-то вещам. То есть, поэтому вот так. Ну і на апошняе, можна лічыць, што такім чынам, можа, і вы не толькі салідарнасць выказваеце там з незалежнымі СМІ і прафсаюзамі, але і ўжо так паступова пачынаеце рыхтавацца да будучых парламенцкіх прэзідэнцкіх выбараў. Не так уже і шмат часу засталося. Да выбарчых кампаній трэба рыхтавацца на наступны дзень пасля правядзення папярэдніх, таму вся наша дзейнасць на то, каб сітуацыя ў Беларусі змянілася. Канешне, мы хацелі, каб гэтыя перамены адбыліся праз легальныя механізмы, але іх ніколі не будзе, пакуль беларускае грамадства не адчуе сябе часткай гэтых пераменаў і не выявіць жаданне актыўна ўдзельнічаць у гэтых пераменах.
Дзякуй вялікі, Юрась Губарэвіч, Дмітрый Кучук, і мы гаварылі пра тое, што пададзена заяўка на правядзенне акцыі ў падтрымку незалежных СМІ і прафсаюзаў на 15 верасня. Зміцер Лукашук у студыі, слухайце Еўрарадыё.